Добрага ранку! Адгадайце загадку. Сядзіць дзяўчына ў цямніцы, а каса на вуліцы. Адказ Кася! А мы з гледачамі падумалі, што адказ морква. Не, адказ Кася. І я вырашыла зрабіць самыя прыгожыя коскі ў свеце. А я Касе дапамагу. Дзяўчынкам вельмі пашанцавала, што ім можна насіць коскі. Ды яшчэ існуе столькі розных варыянтаў, як коскі плесці. Біятачка, а ты не ведаеш, хто першым прыдумаў такую прычоску? Гэта было так даўно, што зараз і ўспомніць немагчыма. І няўжо прыгажуні мінулага умелі плесці такія ж коскі, як сучасныя модніцы? Такія, як носяць нашы сучасныя дзяўчынкі, вядома, не ўмелі. Але былі свае правілы, хто якую коску можа насіць. Коскавыя правілы? Вось дыхну! Яны былі вельмі простыя. Маленькія дзяўчынкі старажытнай Русі маглі насіць толькі адну коску. Адну? А дзве ніхто не насіў? Дзве запляталі, іх матулі. А якога колеру былі іх заколачкі? Ніякіх заколачак тады не было, толькі стужкі. І такія традыцыі існавалі ва ўсім свеце? Не, вядома, коскавы этыкет адрозніваўся. Бията, а ты ведаеш якія-небудзь самыя незвычайныя традыцыі? Ведаю, так дзяўчынкі са спякотнага Узбекістана павінны былі заплятаць 40 косак. 40! Гэта ж так многа! 40 і ні адной менш. Уяўляю, на 2 гадзіны раней трэба было прачынацца, каб паспець да школьных заняткаў такую прычоску зрабіць. А заплятаць такія коскі ім дапамагалі і сястрычкі, і сяброўкі. Гэта як ты мне дапамагаеш прыгожую прычоску зрабіць. Кася, а ў Кітаі ёсць таксама старадаўнія традыцыі. Там спачатку плялі 2 касы, потым скручвалі іх спецыяльным чынам, а пасля склеівалі сапраўдным клеем. Навошта? Такая традыцыя. О, добра, што ў нас зараз можна заплятаць коскі, якія заўгодна. Так, на заняткі мы заўсёды ходзім з акуратнымі прычоскамі. Таму летнія канікулы самы час, каб вывучыцца розныя коскі заплятаць. Да таго ж можаце павучыцца шнуркі завязваць, ды адзенне акуратна на вешалцы развешваць. Усё гэта вам спатрэбіцца, калі ў верасні на заняткі прыйдзеце. І ўсе адразу адзначаць, што за лета вы выраслі, сталі дарослымі і самастойнымі. А зараз для ўсіх, хто хоча стаць самастойным, мы пакажам наш мультфільм. Прывітанне ўсім! Добрага ранку, Лесік! Ты чаму спазняешся? Праспаў? А вось і не. Я прачнуўся вельмі рана і выйшаў на стадыён на зарадку. Малайчына! Які ж ён малайчына, калі спазняецца? У мяне вельмі важкая прычына. Расказвай, што за яна? На стадыёне я сустрэў дзетсадаўцаў. І яны цябе пазналі і пачалі аўтографы прасіць, так? Вядома, пазналі і пачалі запрашаць у госці. І вядома, ты забыўся на добраранак і пашоў да дзяцей чай піць. Мяне іх выхавацельніца папрасіла дапамагчы. Кашу замест дзяцей з'есці? Не, не ўсе малыя ўмеюць самі шнуркі завязваць, гудзікі зашпільваць ды коскі плесці. І ты вырашыў правесці для дзяцей майстар-клас? Так і было. Со шнуркамі і гузікамі дзеці справіліся. А вось з коскамі... О, з коскамі мы з Біятачкай можам дапамагчы. Так я і сказаў. Адпраўлю да вас маіх сябровак. Адразу пасля добраранка яны вам адкрыюць усе сакрэты коскапляцення. Ага. Гэта абавязкова. А зараз давайце разам успомнім, што трэба есці, каб валасы былі прыгожымі. Дарэчы, хлопчыкі, вас гэта таксама тычыцца. І ў дзяўчынак, і ў хлопчыкаў па правілах этыкету павінны быць прыгожыя і акуратныя прычоскі. Якія прадукты вельмі карысныя для нашых валасоў, ведаеце? Не саромцеся, давайце свае адказы. І многія нашы гледачы сапраўдныя эксперты ў прычоскавай справе. Як цудоўна вы адказваеце. Правільна, вашы бацькі просяць вас з'есці кавалачак рыбы і зялёную салату. Калі хочаце мець прыгожыя валасы, з'ядайце гэта і дабавачкі прасіце. Яшчэ не забывайце кожны дзень піць малако і частавацца бананам. Вось такое меню мне больш падабаецца. А гэта і ёсць меню сапраўдных моднікаў, якія яшчэ і жадаюць быць прыгожымі і здаровымі.
А вось у бок салодкіх булачак і газіроўкі лепш зусім не глядзець. Вядома, не глядзець на такую смакату вельмі складана. Але калі хочаш быць самай-самай прыгожай, можна і пацярпець. Салодка-кіслы яблычак стане цудоўнай заменай. А давайте зараз усе перакусім чым-небудзь карысным. І паглядзім працяг мультфільма. Добрая прапанова. Сябры, не губляйце летні час. Будзеце ў вёсцы ці на дачы, абавязкова прапануйце дарослым сваю дапамогу на агародзе. А ўвосень будете збіраць ураджай і ганарыцца, што і вы дапамаглі ўсяму вырасці. Яшчэ можаце прапанаваць сябрам ці нават дарослым адгадаць вашы загадкі. А адгадкі папрасіце знайсці на градцы. Давайте зараз і пагуляем. Першая загадка будзе моя. Слухаем уважліва. Летом я рогатая, восенню хвостатая, хоць і горкая зусім, а патрэбная усім. Усе здагадаліся, што за прыгажуня такая схавалася на градцы? І гэта цыбуля. Так. Не ўсе яе любяць на смак, але цыбуля сапраўдны доктар. Калі не хочаш чхаць і кашляць, не забывайся ёй ласавацца. Лесик, цяпер ты загадвай. Слухайце, нарадзіўся сярод градкі, быў шурпаты, вырас гладкі і ляжыць пад кустом, да гары крывым хвастом. Усе здагадаліся? І гэта агурок. А цяпер, Б'ятачка, твоя чарга агародныя загадкі загадваць. Добра, слухайце уважліва. Сядзіць аднаногі ў зялёным халаце, а добра прыгледзішся, латы на лаце. Што гэта за моднік такі? Не хоча мяняць дзіравы касцюм, а зашывае дзіркі і зашывае. Гледачы гавораць, што гэта качан капусты. Мне здаецца, усе цудоўна справіліся з нашымі загадкамі. Сябры, а вы можете паспрабаваць і свае агародныя загадкі прыдумаць. Ці нават некалькі. Потым салат з садавіны будзе здавацца яшчэ смачнейшым. А зараз самы час паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Ага. Сябры, надышоў час развітвацца. Усім вясёлага дня! Але вы ж добра памятаеце, што з панядзелка па пятніцу зранку Мы сустракаемся у нашым добрараку!